Трэці дзень навенны. З жыцця святой Рыты. Муж прычыняў Рыце шмат пакутаў тым, што ўвесь час забіваў людзей на загад клану, да якога належаў. Часам быў жорсткі таксама з ёй, але яна суцяшалася малітвай і адказвала яму дабром на яго жорсткасць, працягваючы быць вернай Езусу Хрысту на працягу ўсіх гадоў шлюбнага жыцця. Святая Рыта ўвесь час спрабавала спыняць варожасць, якая панавала паміж мужчынамі клану мужа, але толькі свайго сужанца змагла ўрэшце рэшт схіліць да веры, дабра і даравання. Мужа Рыты забілі тады, калі ён паспеў ужо паяднацца з Богам. На пахаванні сужанца святая Рыта публічна прабачыла забойцам мужа і абяцала за іх маліцца, за што наклікала на сябе гнеў з боку помслівай сям'і Манчыні. Сям'я мужа сілком забрала сыноў святой Рыты да сябе, каб падрыхтаваць хлопчыкаў да вендэты за бацьку. Але маці малілася за сваіх дзяцей, каб лепш яны самі загінулі, чым пралілі чужую кроў. І сапраўды, абодва юнакі неўзабаве памерлі падчас пандэміі. З літаніі да святой Рыты. Святая Рыта, ружа любові, маліся за нас. Святая Рыта, шанавальніца Езуса Хрыста укрыжаванага, маліся за нас. Святая Рыта, абранніца Езуса Хрыста ў цярпенні, маліся за нас. Святая Рыта, параненая цернем з цярнёвай кароны Езуса Хрыста, маліся за нас. Малітва ахвяравання навенны праз заступніцтва святой Рыты. Святая Рыта, апякунка ў цяжкіх справах, заступніца ў сітуацыях безнадзейных, цудоўная зорка святога касцёла, люстра цярплівасці, пераможца злога духа, лекарка хворых, суцяшэння засмучаных, узор сапраўднай святасці, любімая абранніца Езуса Хрыста, пазначаная цернем з цярнёвай кароны укрыжаванага збаўцы. Усім сэрцам ушаноўваю цябе і прашу, маліся за мяне, каб ва ўсіх жыццёвых сітуацыях я навучыўся прымаць Божую волю. О, святая Рыта, прыйдзі мне на дапамогу і учыні, каб я спазнаў вынік тваёй апекі, каб былі пачутыя мае малітвы каля трона Божага. Выпрасі для мяне ласку ўмацавання ў веры, надзеі, любові, шчырага праслаўлення Марыі, а таксама тыя ласкі, аб якія пакорна прашу Бога праз тваё заступніцтва падчас гэтай навенны. Учыні, каб перамогшы ўсялякія перашкоды і спакусы, я мог калісьці дасягнуць неба і там дзякаваць табе і вечна радавацца разам з табой. Годная хвалы святая Рыта,
Ты пажадала цярпець разам з Езусам Хрыстом укрыжаваным. Выпрасі для мяне ў Бога вялікую ласку, каб паслухмяны Божай волі годна зносіў усе выпрабаванні і цярпенні майго жыцця. Амен.